Дякую всім, дякую, сябри. У нас отрималося. У нас все отрималося. Це правда? Дякую велике, що були з нами на протягу 6 годин. Але на этом мы не сканчиваем святкувати 100-годдя БНР. Бо ще у нас цілий вечір напереді можна святкувати у різних місцях нашого города. Живе Білорусь! Живе! Дякую. А зараз можна попросити включити пісню «Гета БНР» цілком з текстом. Не мінус, не мінус. І фото. Так. Будь ласка, можете розходитися. І стяги треба... Поважані сябри, наше мероприятие закончено. Дякую вам усім за удел. Просьба спокойно, тихо, мирно разоходиться с этой пляцовки. Попрошу вас не идти на конфликт поміж собой, поміж нами и милицией. Все мы разом. Я хочу подякувати и супрацовникам милиции, які тут дежурили побач з нами. Я хочу подякувати тим людям, які нам допомагали сьогодні. Я хочу подякувати і супрацовникам Мінського городського виконавчого комітету, які так само нам оказали допомогу. Усього вам доброго. Доброго, усі ми разом. Доброї дороги. Починали тут свою історію. Перший з'їзд, обвіщення грамоти і розгон большевиков. Ніщо не спинило нас, ми усі ГТ БНР. Зачитали грамоту, розпочали тут ми новую історію. А після вийшли разом на простор, показали вольний дух, заявили голосно, ми усі ГТ БНР. Нас лічить немоглими, навіть не згадують і не вчать в школах на історії. Добрый вечер.
вечар, яшчэ раз вітаем вас з Траецкай гары. О 19 гадзіне тут скончылася свята, адзначалі 100годдзе абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Ведаеце, такія дваістыя адчування таго, што сёння адбывалася тут і увогуле ў Беларусі і ў Менску. Паглядзіце, колькі людзей са сцэны толькі недавно сказалі, што праз гэтае свята, якое было арганізаванае каля опернага тэатру, прайшлі 50 000 чалавек. Сапраўды, калі вы паглядзіце стрымы, калі вы паглядзіце нашыя фотаздымкі з дронаў, там відаць, як шмат людзей, не толькі мы гэта бачылі, вот там на самай вышыні, на даху опернага тэатру яшчэ відаць людзей, за якімі таксама назіралі тут усе тыя, хто святкаваў, і яны назіралі за намі. Уся гэтая прастора была агароджаная рамкамі, і тое, што адбывалася тут, сапраўды было святочна, сапраўды было ўрачыста, вельмі шмат бел-чырвона-белых сцягоў, вельмі шмат шчаслівых твараў радасных, вельмі шмат усялякай інфармацыі новай, можа быць, для людзей пра гісторыю БНР, пра тое, што адбылася ў Беларусі за гэтыя 100 гадоў. Выдатны канцэрт. Вот цяпер ужо тут людзей няма, але ўся гэтая прастора была запоўненая людзьмі, якія падпявалі, якія разам святкавалі, і все удзячныя вельмі арганізатарам за вельмі добры гук. О 14 гадзіне пачалося урачыстае адкрыццё. Шмат людзей выступілі са сцэны з вітальнымі словамі, выступалі улюбёныя гурты. Я вот сама стаяла ў гэтым натоўпе, бачыла, як, напрыклад, людзі ведаюць словы гурта «Дзецюкі», які не так часта мае магчымасць выступаць на такіх пляцоўках, але выглядала, што сапраўды гэта адзін з самых вядомых і любімых гуртоў, прынамсі у тых людзей, якія тут сабраліся. За рамкамі гэтага свята не ўсё было святочна, не ўсё было радасна. Яшчэ напярэдадні, 25 сакавіка, напярэдадні святкавання былі затрыманыя актывісты, былі затрыманыя палітыкі, у тым ліку Уладзімір Некляеў, у тым ліку Мікола Статкевіч, які быў затрыманы сёння. Гэта тыя людзі, якія лічылі, што святкаваць 100годдзе абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі трэба 6. На 6 афіцыйныя ўлады дазволу не давалі. І сёння, калі о 12 гадзіне людзі сталі збірацца на плошчы Якуба Коласа, амаль адразу іх усіх затрымлівалі, запіхвалі ў аўтазакі, завозілі ў русы. Наколькі мы ведаем, каля 3 гадзінаў праводзілі гэтыя людзі ў пастарунках. На большасць з іх не складалі пратаколы. Яны пасля маглі вярнуцца сюды нават на гэтае святкаванне. Ну, я сама бачыла тых людзей, якія былі затрыманыя, а пасля вярнуліся. Але некаторыя з іх затрымлівалі другі раз. Вот, напрыклад, маладога беларуса Богуша Цыганкова затрымалі адзін раз на плошчы, і другі раз яго затрымалі ўжо тут, у цэнтры гораду, і прычым вельмі брутальна. Ягоную маму, маці Вольгу, якая спрабавала яго абараніць, штурхнулі, павалілі на зямлю. Калі людзі выходзяць за вось гэтыя рамкі, якімі агароджаная гэтая плошча, усіх папярэджваюць, што трэба згарнуць бел-чырвона-белыя сцягі, а я нагадаю, што яны былі дазволены, можна было іх сюды прыносіць, і вы бачыце, колькі людзей, якія жадалі сябе упрыгожыць. Вот нават яшчэ ўжо людзі паразыходзіліся, а бел-чырвоныя-белыя сцягі ўсё адно відаць. Дык вось, калі ты выходзіш за гэтыя рамкі, ахова папярэджвае, што сцягі трэба згарнуць. І мы ведаем, што тых людзей, якія выходзяць усё ж такі за сцягамі ў горадзе, маюць бел-чырвона-белыя маленькія нават сцяжкі, іх затрымліваюць. Самі бачылі такі сіні бус, які стаіць на нямізе з падаварыйкай, з яго па звестках радуе свабода, з яго выбягаюць людзі, выхопліваюць з натоўпу тых, хто мае бел-чырвона-белыя сцягі, і пасля гэтыя людзі, пакуль што знікаюць, мы не ведаем, што з імі. Такім чынам была затрыманая журналістка Галіна Абакунчык, такім чынам была затрыманая журналістка Адар'я Гуштын, якую таксама папрасілі зняць сцяг, яна адмовілася. Ну вот цяпер я, прынамсі, не ведаю, дзе Адар'я знаходзіцца. Яшчэ раз папрасілі таксама арганізатары са сцэны, калі сканчалі гэтае свята, папрасілі тых, хто выходзіць, сцягі ўсё ж такі згарнуць. Ну, таму сапраўды цяжка сказаць, дваістыя. Вот
Франак Вяшорка побач тут апынуўся са мною. Я вот думаю про тое, што з аднаго боку вельмі класнае свята. Я думаю, што у афіцыйных улад увогуле не мусіць быць ніводнай прэтэнзіі да арганізатараў і ў тых, хто сюды прыходзіў, таму што все вельмі круто. Да? Людзі папрыходзілі задаволены, ўсё, што тут адбывалася, мега выдатна. Але тое, што адбываецца за рамкамі, яно зусім не выдатна. Людзей затрымліваюць, людзям не дазволілі правесці шэсце, што ўласна таксама парушэнне іхных правоў. У вас, Франак, у цябе, ладно, якія адчуванні? Ну, я ўвогуле ўражаны, што столькі людзей сабралася сёння, бо я не чакаў і столькі новых людзей, і столькі моладзі. Што тычыцца рэпрэсіяў, то улады, адна рука не ведае, што робіць іншая. Апошнія дні яны свядома шкодзілі. Праваабаронцаў працягваюць трымаць у савецкім русе, хаця яны нават не дайшлі па сутнасці да шэсця, і забіраюць сцягі. Але пасля таго, як арганізатары ўмяшаліся і пачалі перамовы з уладамі Менску, дамовіліся, што калі ўсе згорнуць сцягі з дрэўкаў і выйдуць пакінуць пляцоўку, то затрымліваць не будуць, каб дазволіць прайсці на гэтыя кавярні, чабурэчныя, там, дзе будзе працягвацца святкаванне. Але у любым разе, я думаю, што ўлады пашкадавалі, што яны дазволілі, таму што тая энергетыка, якая тут выпрацавалася, вось гэты настрой, гэта атмасфера яўна зарадзіла многіх маладых людзей. Чаму пашкадавалі? Можа, іх таксама зарадзіла? Я думаю, што ўладам было выгадна у нейкай ступені ў міжнародных палітычных гульнях паказаць нешта Расіі, нешта Захаду. Але я думаю, што яны пераацанілі ці недаацанілі магчымасці арганізатараў, якія тут спрацавалі на дзесятачку. І па сутнасці арганізатары зрабілі гэта свята такім масавым. Улады адчувалі гэтую масавасць за некалькі дзён, і, магчыма, заява Лукашэнкі была звязаная з гэтым. І пачалі, адмянілі рэкламу, скасавалі ролікі на цэнтры галерэі. Мінгорсправка не дазволіла гэтыя постары, каб збіць яўку. Але яўка ўсё адно адбылося, і нават затрыманне на плошчы Кабаколаса, як мы бачым, яна не перашкодзіла і не напалохала людзей, якія сёння прыйшлі. Дзякуй вялікі. Ну вот такія вынікі мы падводзім святкавання 100-годдзя абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі 25 сакавіка 2018 году. Вот мы яшчэ дагэтуль знаходзімся на плошчы, дзе ёсць людзі. Сюды па ацэнках арганізатараў за ўвесь перыяд святкавання, а гэта з 13 гадзіны да 19, тут пабывала 50 000 чалавек. Людзі радасна адсвяткавалі дзень, які яны сапраўды лічаць днём незалежнасці сваёй краіны, днём незалежнасці Беларусі. Але таксама ўсё ж такі за межамі гэтага свята адбываліся затрыманні, магчыма, адбываюцца і цяпер. За кратамі знаходзяцца людзі. Трэба таксама зазначыць, што і са сцэны, вот калі музыкі выступалі, калі іншыя выступоўцы прамаўлялі, яны згадвалі пра тое, заўжды згадвалі пра тое, што за кратамі знаходзяцца дагэтуль людзі, і пра гэта нельга забываць. Але бачым, што большасць гэтых людзей, мы вот стаялі сярод іх, ведаем, што свята для іх не скончылася, яны пайшлі да хаты, пайшлі ў кавярні, хтосьці пайшоў у знакамітую чабурэчную на Валадарскага 9, дзе ўласна і была у гэтым будынку, ўласна была прынятая 3-я ўстаўная грамата, якая і абвясціла незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. І як сказаў нам напярэдадні адзін з арганізатараў свята, Антон Матолька, 100-годдзе БНР толькі пачынаецца, бо яшчэ ўвесь год наперадзе. Святкуйце, заставайцеся з намі, глядзіце жывыя эфіры Радыё Свабода. Усяго найлепшага.